Гутарка з каламамі з Кесамуты. Гэтак я чуў. Нейкі час Будда вандраваў у зямлі кашаланаў разам з вялікай манаскай грамадой, сангхай, і прыбыў у горад народу каламаў, званы Кесамутта. Каламы з Кесамутты дачуліся. Здаецца, Архат Гаутама з роду Шак'яў, што сышоў ад сваёй сям'і, прыбыў у Кесамутту. Ён мае добрае імя. Пра яго кажуць, што ён дабраславёны, дасканалы, цалкам прабуджаны Будда. Бачыць такіх дасканалых асобаў шчасце. Тады каламы прыйшлі да Будды. Перш чым сесці каля яго, некаторыя з іх пакланіліся, некаторыя прывіталіся і абмяняліся з Буддам ветлымі словамі. Некаторыя склалі далоні ў ягоным кірунку, некаторыя назвалі сваё імя і прозвішча, некаторыя прамаўчалі. Сеўшы з аднаго боку побач з Буддам, каламы звярнуліся да яго. Спадару, у Кесамутту прыходзяць розныя аскеты і браміны. Яны тлумачаць і прапаведаюць толькі ўласнае вучэнне. Пры гэтым абвяргаюць, абгаворваюць, высмейваюць і паліваюць брудам навуку іншых. Потым у Кесамутту прыходзяць новыя аскеты і браміны. І яны тлумачаць і прапаведаюць толькі ўласнае вучэнне. Пры гэтым абвяргаюць, абгаворваюць, высмейваюць і паліваюць брудам навуку іншых. Таму, спадару, мы апанаваныя сумневам і няпэўнасцю. Каторыя з гэтых паважаных аскетаў і брамінаў гавораць праўду, а каторыя хлусяць. Няма дзіва, каламы, што вы апанаваныя сумневам і няпэўнасцю. Сумнеў узнік у вас у сувязі з няпэўнай рэччу. Прашу вас, каламы, не давярайце вуснай перадачы, радаводу вучэння, пагалосцы, аўтарытэту пісання. Не спадзявайцеся на чужую логіку, на агульнапрынятыя высновы, на павярхоўны роздум. Не прымайце чужых поглядаў толькі таму, што яны адпавядаюць вашым чаканням. Не паддавайцеся знешняму ўражанню нейчай абазнанасці і не думайце, гэты аскет наш паважаны настаўнік, гуру. Толькі калі вы самі спазнаеце, што нешта недарэчнае, вартае асуджэння, што яго ганяць разумныя людзі, і што калі ім кіравацца, то яно прывядзе да згубы і пакуты, тады вам варта гэтае нешта адрынуць. Як вы думаеце, каламы, хцівасць, якая з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да згубы, спадару. Хцівы чалавек у сваёй хцівасці забівае жывыя істоты, крадзе, пералюбнічае, хлусіць і падзуджвае астатніх рабіць тое самае. Ці вядзе гэта да ягонай незваротнай згубы і пакуты? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, нянавісць, якая з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да згубы, спадару. Ненавіснік у сваёй нянавісці забівае жывыя істоты, крадзе, пералюбнічае, хлусіць і падзуджвае астатніх рабіць тое самае. Ці вядзе гэта да ягонай незваротнай згубы і пакуты? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, аблуда, якая з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да згубы, спадару. Аблудны чалавек у сваёй аблудзе забівае жывыя істоты, крадзе, пералюбнічае, хлусіць і падзуджвае астатніх рабіць тое самае.
Ці вядзе гэта да ягонай незваротнай згубы і пакуты? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, гэтыя тры рэчы – хцівасць, нянавісць, аблуда – дарэчная ці недарэчная? Недарэчная, спадару. Вартыя ці не вартыя асуджэння? Вартыя, спадару. Разумныя людзі іх ганяць ці ўхваляюць? Разумныя людзі іх ганяць, спадару. Калі імі кіравацца, яны прывядуць да згубы і пакуты ці не? Як на вашую думку? Калі імі кіравацца, яны прывядуць да згубы і пакуты. Такая нашая думка. Вось, каламы, чаму я казаў. Прашу вас, не давярайце вуснай перадачы, радаводу вучэння, пагалосцы, аўтарытэту пісання. Не спадзявайцеся на чужую логіку, на агульна прынятыя высновы, на павярхоўны роздум. Не прымайце чужых поглядаў толькі таму, што яны адпавядаюць вашым чаканням. Не паддавайцеся знешняму ўражанню нейчай абазнанасці і не думайце, гэты аскет наш паважаны настаўнік. Толькі калі вы самі спазнаеце, што нешта недарэчнае, вартае асуджэння, што яго ганяць разумныя людзі, і што калі ім кіравацца, то яно прывядзе да згубы і пакуты, тады вам варта гэтае нешта адрынуць. Гэтак я сказаў. І сказаў не здарма. Прашу вас, каламы, не давярайце вуснай перадачы, радаводу вучэння, пагалосцы, аўтарытэту пісання. Не спадзявайцеся на чужую логіку, на агульна прынятыя высновы, на павярхоўны роздум. Не прымайце чужых поглядаў толькі таму, што яны адпавядаюць вашым чаканням. Не паддавайцеся знешняму ўражанню нейчай абазнанасці і не думайце, гэты аскет наш паважаны настаўнік. Толькі калі вы самі спазнаеце, што нешта ёсць дарэчнае, не вартае асуджэння, што яго ўхваляюць разумныя людзі і што калі ім кіравацца, то яно прывядзе да дабра і шчасця, тады вам варта гэтае нешта прыняць за сваё. Як вы думаеце, каламы, стрыманасць, якая з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да дабра, спадару. Стрыманы чалавек, не апанаваны хцівасцю, не забівае жывых істот, не крадзе, не пералюбнічае, не хлусіць і не падзуджвае астатніх. Ці вядзе гэта да ягонага трывалага дабра і шчасця? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, любоў, якая з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да дабра, спадару. Чалавек, які любіць, не апанаваны нянавісцю, не забівае жывых істот, не крадзе, не пералюбнічае, не хлусіць і не падзуджвае астатніх. Ці вядзе гэта да ягонага трывалага дабра і шчасця? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, разуменне, якое з'яўляецца ў чалавеку, вядзе яго да дабра ці згубы? Да дабра, спадару. Чалавек, які разумее, не апанаваны аблудай, не забівае жывых істот, не крадзе, не пералюбнічае, не хлусіць і не падзуджвае астатніх. Ці вядзе гэта да ягонага трывалага дабра і шчасця? Так, спадару. Як вы думаеце, каламы, гэтыя тры рэчы – стрыманасць, любоў, разуменне – дарэчныя ці недарэчныя? Дарэчныя, спадару. Вартыя ці не вартыя асуджэння? Не вартыя, спадару. Разумныя людзі іх ганяць ці ўхваляюць? Разумныя людзі іх ухваляюць, спадару. Калі імі кіравацца, яны прывядуць да дабра і шчасця ці не? Як на вашую думку? Калі імі кіравацца, яны прывядуць да дабра і шчасця. Такая нашая думка. Вось, каламы, чаму я казаў. Прашу вас, не давярайце вуснай перадачы, радаводу вучэння, пагалосцы, аўтарытэту пісання, не спадзявайцеся на чужую логіку, на агульна прынятыя высновы, на павярхоўны роздум, не прымайце чужых поглядаў толькі таму, што яны адпавядаюць вашым чаканням. Не паддавайцеся знешняму ўражанню нейчай абазнанасці і не думайце, гэты аскет наш паважаны настаўнік.
Толькі калі вы самі спазнаеце, што нешта дарэчнае, не вартае асуджэння, што яго ўхваляюць разумныя людзі, і што калі ім кіравацца, то яно прывядзе да дабра і шчасця, тады вам варта гэтае нешта прыняць за сваё. Гэтак я сказаў, і сказаў нездарма. Калі шляхотны вучань пазбаўляецца ад пажады і злой волі, калі ён робіцца незбянтэжаны, абачлівы і ўважлівы, тады ён у сваёй засяроджанасці высылае з свайго сэрца ў 4 бакі свету любоў, мэта. Гэтак жа ён высылае яе угару, уніз, усцяж, паўсюль навокал, прасцірае свае поўнае любові сэрца на цэлы свет. Шчодрае, прасторнае, бязмежнае, вольнае ад варожасці і злой волі. У сваёй засяроджанасці ён высылае са свайго сэрца ў 4 бакі свету спачуванне, каруна. Гэтак жа ён высылае яго угару, уніз, усцяж, паўсюль навокал, прасцірае сваё поўнае спачуванне сэрца на цэлы свет. Шчодрае, прасторнае, бязмежнае, вольнае ад варожасці і злой волі. У сваёй засяроджанасці ён высылае з свайго сэрца ў 4 бакі свету радасць за іншых і з іншымі, мудыта. Гэтак жа ён высылае яе угару, уніз, усцяж, паўсюль навокал, прасцірае сваё поўнае радасці сэрца на цэлы свет. Шчодрае, прасторнае, бязмежнае, вольнае ад варожасці і злой волі. У сваёй засяроджанасці ён высылае са свайго сэрца ў 4 бакі свету ўраўнаважанасць, упекха. Гэтак жа ён высылае яе ўгару, уніз, усцяж, паўсюль навокал, прасцірае сваё поўнае ўраўнаважанасці сэрца на цэлы свет. Шчодрае, прасторнае, бязмежнае, вольнае ад варожасці і злой волі. Калі мысль гэтага шляхотнага вучня пазбавілася варожасці і злой волі, ачысцілася і вызвалілася ад бруду, значыць, ён дапяў у гэтым жыцці 4 суцяшэнняў. Калі выйдзе так, што існуе яшчэ іншы свет, і добрыя і благія ўчынкі маюць наступствы, тады пасля смерці, калі маё цела распадзецца, я нараджуся ў добрым месцы, у нябесных абшарах. Такое ягонае першае суцяшэнне. Калі выйдзе так, што іншага свету няма, а добрыя і благія ўчынкі не маюць наступстваў, тады у цяперашнім жыцці я буду вольны ад варожасці і злой волі, бесклапотны і шчасны. Такое ягонае другое суцяшэнне. Калі выйдзе так, што тых, хто робіць благое, чакаюць благія наступствы, то раз я не маю благіх намераў і не раблю нічога благога, як можа мне пагражаць пакута? Такое ягонае трэцяе суцяшэнне. Калі выйдзе так, што тых, хто робіць благое, благія наступствы не чакаюць, то я ўсё адно буду чысты з усіх бакоў. Такое ягонае чацвёртае суцяшэнне. Калі мысль гэтага шляхотнага вучня пазбавілася варожасці і злой волі, ачысцілася і вызвалілася ад бруду, значыць, ён дапяў у гэтым жыцці 4 суцяшэнняў. Гэта напраўду так, дабраславёны. Гэта напраўду так, святы. Калі мысль гэтага шляхотнага вучня пазбавілася варожасці і злой волі, ачысцілася і вызвалілася ад бруду, значыць, ён дапяў у гэтым жыцці 4 суцяшэнняў. Знакаміта, спадару, знакаміта. Мы просім прыстанішча у майстра Гаутамы, у ягоным вучэнні і ў Сангсе, грамадзе манахаў, што жывуць з падаяння. Хай нас Будда ад гэтага дня лічыць сваімі свецкімі паслядоўнікамі, што пажыццёва прынялі ягонае прыстанішча.